Марыська чарнаброва, голубка моя, где ж поделася счастье и ясна доля твоя? Усё пройшло, як бы не бывало, одна страшенна горыч у грудях застала. На Віленскім Лукійскім пляцы, дзе Каліноўскі зрабіў свой апошні крок у неўміручасць, усталяваная мемарыяльная пліта, якая сведчыць, што менавіта на гэтым месцы завяршыўся земны шлях нашага нацыянальнага героя. На жаль, ужо шмат дзесяцігоддзяў у надпісу на гэтай пліце захоўваецца памылка. Менавіта памылка ў даце нараджэння Кастуся Каліноўскага. Насамрэч ён нарадзіўся не ў 1836, а ў 1838 годзе. Як не сумна, усе спробы змяніць гэтую памылку, усе звароты у беларускую амбасаду у Вільні сканчваюцца марна. Напэўна, такія дробязі нашых дыпламатаў не абыходзяць. Кастусь Каліноўскі нарадзіўся 2 лютага 1838 года ў вёсцы Мастаўляны гарадзенскага павета ў сям'і збяднелага шляхціча. Ягоны бацька Сымон быў уладальнікам невялікай ткацкай мануфактуры. Пры хрышчэнні хлопчык атрымаў імя Вінцэнт. Цягам 5 гадоў Вінцэнт Канстантін Каліноўскі навучаўся ў свіслацкай гімназіі, пасля вярнуўся ў бацькоўскі дом. На светапогляд будучага рэвалюцыянера вялікі ўплыў аказаў ягоны старэйшы брат Віктар, што ў той час па даручэнні Віленскай археалагічнай камісіі даследаваў старадаўнія беларускія рукапісы. У 1856 годзе браты разам пераязджаюць у сталіцу расійскай імперыі. Там Кастусь становіцца студэнтам Пецярбургскага універсітэта, абраўшы юрыдычны факультэт. Ва ўніверсітэце Кастусь Каліноўскі браў удзел у дзейнасці шэрагу таемных студэнцкіх згуртаванняў. Разам з братам быў сябрам нелегальнай вайскова-рэвалюцыйнай арганізацыі афіцэраў расійскага генштабу. Ачолівалі яе Зыгмунд Серакоўскі і Яраслаў Дамброўскі, што стануць аднымі з кіраўнікоў будучага паўстання. У 1861 годзе пасля паспяховага заканчэння Пецярбургскага універсітэта Кастусь Каліноўскі атрымлівае навуковую ступень кандыдата права і вяртаецца на радзіму. Міф пра Кастуся Каліноўскага, я кажу міф у сэнсе культуралагічным, дастаўся незалежнай Беларусі у спадчыну ад Беларусі савецкай. Это адзін з вельмі нямногіх савецкіх міфаў, который арганічна увайшоў у нашу незалежнасць. Ну ясна чаму. Ён змагаўся супраць царызму, а ў часы бальшавікоў дапускаліся тыя героі, якія змагаліся супраць уладаў. Канешне, антырасейскі аспект паўстання Каліноўскага дзейнасці замоўчваўся. Але быў дадзены ідэалагічны дазвол на яго гераізацыю. Такі абмежаваны. Не называліся вуліцы цэнтральныя імем Каліноўскага. Есть толькі адзін помнік Каліноўскаму ў Свіслачы. Але быў дадзены дазвол выпадкова камуністычнай ідэалогіі. І гэта ў савецкія яшчэ часы напоўніцу скарысталі беларускія інтэлігенты-патрыёты. Мастакі стварылі шэраг палотнаў пра Каліноўскага. Пісьменнікі напісалі шэраг твораў, ну і вяршыня, канешне, гэтай міфалагізацыі Каліноўскага як беларускага нацыянальнага героя – это «Каласы пад сярпом тваім» Владимира Краткевича. Улетку 1862 года ў Вільні быў створаны літоўскі правінцыйны камітэт. Ягонай галоўнай мэтай была падрыхтоўка да паўстання. Збіраліся грошы, набывалася зброя, вялася агітацыйная праца. Камітэт каардынаваў дзеянні мясцовых рэвалюцыйных арганізацыяў. Самымі буйнымі з якіх былі гарадзенская, якую стварыў сам Каліноўскі, менская, наваградская ды іншыя.
У кастрычніку 1862 года Кастусь Каліноўскі стаў на чале літоўскага правінцыйнага камітэта. Перакананы рэвалюцыянер-дэмакрат, Кастусь Каліноўскі марыў пра ліквідацыю самаўладдзя. І сілай, што магла перамагчы царызм, ён бачыў беларускае сялянства. У 1862 годзе разам са сваімі паплечнікамі Феліксам Ражанскім і Валерам Урублеўскім Кастусь Каліноўскі распачаў выпуск мужыцкай праўды, першай у гісторыі газеты на беларускай мове. Менавіта з яе дапамогай Каліноўскі хацеў узняць шырокія сялянскія масы на вызвольную барацьбу. Апошнім часам у друку раз-пораз з'яўляюцца публікацыі, дзе робяцца спробы абвясціць кіраўніка вызвольнага паўстання у Літве, Беларусі, Каліноўскага палякам, які ў сваіх мэтах нібыта загульваў з беларускімі музыкамі. Дадам ад сябе, што загульваў да такой ступені, што нават выдаваў на мове гэтых музыкоў нелегальную газету. Дарэчы, самі палякі з варшаўскага паўстанцкага зонду лічылі Каліноўскага сепаратыстам і паглядалі на яго з асцярогаю. Найлепшым адказам тым, хто абвяшчае Каліноўскага палякам, ёсць ягоныя перадсмяротныя лісты з-пад шыбеніцы. Яны звернутыя да беларусаў, яны напісаныя па-беларуску, яны поўныя роздуму, балючага роздуму пра лёс Беларусі. Яны не страцілі сваёй актуальнасці і ў 21 стагоддзі. Дзецюкі, ад маскаля і паноў няма чаго спадзявацца, бо яны не вольнасці, а глуму і здзерства нашага хочуць. Але нядоўга яны нас будуць абдзіраць, бо мы пазналі, дзе сіла і праўда. І будзем ведаць, як рабіць трэба, каб дастаць зямлю і свабоду. Мужык, пакуль здужае трымаць і касу і сякеру, бараніць свайго патрапіць, і ў нікога ласкі прасіць не будзе. Усяго выйшла 7 нумароў мужыцкай праўды. Газета мела невялікі фармат. Тэкст быў пададзены ў форме гутаркі. Кожны выпуск Кастусь Каліноўскі падпісываў псеўданімам «Яська гаспадар з-пад Вільні». Мне уяўляецца, што асоба, што постаць Кастуся Каліноўскага можа быць гераізавана і надалей у Беларусі. Што Кастусь Каліноўскі можа быць асобай нумар 1 у беларускім нацыянальным пантэоне. На гэта ёсць усё дадзеныя. Па-першае, сам чалавек. Ён вельмі мужны чалавек, ён змагаўся за свае ідэалы, змагаўся за Беларусь, за беларускае сялянства. Ён не пахіснуўся ў сваёй веры ў змаганні нават пад шыбеніцай. Это герой праўдзівы, праўдзівым сэнсе гэтага слова. Это чалавек знешне прывабны, мужны, дзяцюк добра збудаваны з інтэлігентным тварам. Это яшчэ тое, што пра паўстанне гісторыкі ўвесь час могуць адкрываць новыя дэталі, новыя веды, архівы яшчэ не ўсе даследаваныя. Гэта постаць Каліноўскі не застанецца нейкім бронзавым пастаментам, который абыякава ўсе праходзяць міма. Весь час мы маем магчымасць, дзякуючы працы навуковай, дзякуючы працы мастацкай, літаратурнай, ажыўляць гэтага чалавека. І я не сумняваюся, што калісьці будзе так, што будуць стаяць сюды помнікі Каліноўскаму, можна нават замест помнікаў Леніна, і цэнтральныя плошчы ў гарадах Беларусі будуць названы яго імем. Антырасійскае вызвольнае паўстанне распачалося ў студзені 1863 года ў Варшаве і адразу было падхопленае беларускімі патрыётамі. Кастусь Каліноўскі стаў на чале паўстанцкіх атрадаў Беларусі. За апошнія 70 гадоў беларусы і палякі ўжо ў 4-й раз імкнуліся аднавіць страчаную дзяржаўнасць.
ці атрымаецца на гэты раз, пакуль гэтае пытанне заставалася без адказу.